Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чарговы сезон найлепшай баскетбольнай лігі свету пераваліў за свой традыцыйны лютаўскі экватар. А чым жа была адметная канцоўка зімы ў NBA, вы даведаецеся з гэтага выпуску праекту пра баскетбол па-беларуску. Ну што, пагналі! Папулярнасць выходных усіх зорак NBA працягвае падаць ніжэй за плінтус. Як бы ні намагалася ліга пераканаць усіх, а можа ў першую чаргу сябе, што прагляды, дзякуючы соцсеткам, рэкордна растуць. Рэальную ж карціну цікаўнасці да гэтага мерапрыемства, нягледзячы на ўсе змены, а можа менавіта праз іх, паказвае так званае галасаванне грашыма. На паўпустыя трыбуны арэны і другое месца з канца ў гісторыі па праглядах на тэлебачанні. Ну бо на што там глядзець? На 7 запар промахаў у конкурсе трошак? На тое, што адна з каманд нават не намагаецца нармалёва ўдзельнічаць у конкурсе навыкаў? На тое, што трэці раз запар пераможцам конкурса данкаў робіцца гулец нават не NBA, а G-лігі? На стендап, які зрэдку перарываецца кароткімі прамежкамі гульні ў баскетбол? Нават зацята цэментуючы сваю спадчыну Леброн упершыню за 21 год прапусціў матч усіх зорак. Нібы праз траўму. Я нават не ведаю, ці трэба ўвогуле працягваць праводзіць такія All-Star вікенды. Лука упершыню ў сваёй кар'еры згуляў супраць Далласа. У ноч на 26 лютага у дамашнім матчы супраць Мэўс поўны жадання давесці ўсю памылковасць свайго абмену Дончыч зрабіў 3 перахопы, 2 блокшоты, а таксама набраў 19 ачкоў, 15 падбораў, 12 перадач, тым самым пачаўшы запісваць сябе ў гісторыю каліфарнійскага клуба. Бо зрабіўся ўсяго 4-тым гульцом Лейкерс, які афармляў трыпл-дабл у першых 5 матчах у форме азёрнікаў. А такі позірк Лукі нібы кажа, што гэта толькі пачатак. І, дарэчы, працягваючы тэму найгучнейшага абмену ў гісторыі NBA. Усе мы мелі даволі небеспадстаўныя асцярогі наконт абароны Лейкерс пасля сыходу Энтані Дэвіса. Дык вось, пакуль яна стае толькі нашмат лепшай. Вяртанне пасля траўмы Джарэда Вандербілта, убудаванне ў гульню каліфарнійцаў Дорыяна Фіні-Сміта, абарончы ўздым Руі Хачымуры – усё гэта вывела гульню Лос-Анджелеса на сваёй палове з 20-га места ў лізе пры AD у топ-3 усёй NBA пасля яго сыходу. Ды што там казаць? Нават Лука Дончыч, пакрыўджаны каменем у свой агарод ад ген-менеджера Далласа у выглядзе абарона выйграе чэмпіянаты, у першы месяц у форме Лейкерс паказваў ці не найлепшую абарончую гульню у сваёй кар'еры. Цікава, як доўга гэта працягнецца? І куды можа прывесці? Другая палова лютага была поўная дрэнных навін для заўзятараў Сан-Антоніа Спёрс. Па-першае, у лідара тэхасцаў і ці не галоўнага фаварыта на ўзнагароду містер замок гэтага сезону Віктара Вембаньямы быў дыягнаставаны трамбоз глыбокіх вен у правым плячы, праз што француз вымушаны будзе прапусціць як мінімум увесь астатак сезону. Што ўжо дакладна не дазволіць яму пазмагацца за званне найлепшага абаронцы, нават нягледзячы на тое, што такую статыстыку па блокшотам я ўпэўнены, больш ніхто не пакажа. А па-другое, з'явілася інфармацыя пра тое,
што ўсё яшчэ дзейсны галоўны трэнер Сан-Антонія Грег Попович, які ў лістападзе перанёс мікраінсульт, не толькі ўжо дакладна не павернецца да выканання сваіх абавязкаў у гэтым сезоне, а і невядома, ці павернецца ўвогуле. Па інфармацыі інсайдераў, ягоная будучыня ў NBA застаецца неяснай. Здароўя легендзе! А таксама ў другой палове лютага. Зайон Уільямсон з Нью-Арлеана нібыта ўзяўся за розум. Не толькі прывёў сябе ў форму, але і зрабіўся трэцім гульцом NBA па хуткасці дасягнення адзнакі ў 5000 набраных ачкоў за кар'еру. Яму для гэтага спатрэбілася ўсяго 203 матчы. Форвард Мілуокі Бобі Портіс быў дыскваліфікаваны лігай на 25 матчаў праз парушэнне антыдопінгавых правіл. Па словах агента Портіса, той ненаўмысна прыняў забаронены абязбольвальны лек, які таксама памылкова даў яму яго асістэнт. Лідар Денвера Нікола Йокіч у ноч на 25 лютага ў матчы супраць Індыяны усталяваў асабісты рэкорд, аддаўшы 19 рэзультатыўных перадач. Вось такімі навінамі і падзеямі адзначыліся апошнія тыдні апошняга месяца зімы ў NBA. А чым баскетбольны канец лютага запомніўся вам? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вами быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекта, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!